Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами апошні пасля еўра падкаст футбол паўсюль. Сёння мы паразмаўляем пра фінал, паразмаўляем пра еўра. З вами я, Мікіта. Сёння з намі Уладзь і Паўлюк. Прывітанне, сябры. Вітаю ўсіх. Ну і мне адразу хочацца спытацца, якія вашыя ўражанні агулам ад гэтага еўра. Ну, мне вельмі спадабалася, не ведаю, хтосьці там казаў, што сумнавата, галоў, там інтрыгі мала. Але мне вельмі зайшоў, асабліва плэй-оф. Хаця і на групавой ёсць што прыгадаць, але ось плэй-оф і вось это падзяленне, што адзін шлях быў такі прям вау-вау-вау, а другі быццам бы так сабе, але і што левая сетка, што правая, мне вельмі спадабалася. Таму да і фінал як падсумаванне ўсяго турніра зайшоў нават першая палова, быццам бы кагосьці магла прысыпіць, але я, не адрываючы вачэй, сачыў, было цікава у плане там тактычным паназіраць. Ну, я, напэўна, буду тым чалавекам, хто задушніць крышачку і скажа, што мне не надта спадабалася. Ну, так бы я пацаніў на троечку з плюсам, напэўна. Ну, вось, і толькі за паўфіналаў, вось паўфіналы мне спадабаліся. Ну і, безумоўна, Нямецчына, Гішпанія, чвэрцьфінал, як такі сапраўды датэрміновы фінал. Вось гэта, напэўна, самы такі суперматч, які я запомню. А так, у цэлым, ну, я не магу штосьці прыгадаць будзе-якіх там моцна яскравых момантаў, ну, каб штосьці сапраўды там вау уразіла. Ну, але варта разумець, што футбол змяніўся, як мы сябрам недаўна маім размаўлялі, ён сказаў такую трапную фразу, што найлепшы там чэмпіянат, які ты глядзеў у жыцці, гэта твой першы чэмпіянат. Ну, то бок, самыя такія яскравыя ўражанні, якія табе запамінаюцца, ты эмоцыі. Ну, для мяне гэта еўра 2000, і, напэўна, сапраўды так і ёсць. І, ну, гэта еўра. Я згодны, мне таксама не вельмі спадабаўся. Мне здаецца, што з такіх вялікіх турніраў, то бок еўра і чэмпіянатаў свету, гэта найгоршае, што я глядзеў у жыцці. Ну, вядома, як і ў кожным турніры трапляюцца цікавыя матчы, але у гэтым разам іх было не шмат. Шмат расчараванняў не ў сэнсе вынікаў ці там штосьці такое, а вось ты чакаў ад камандаў аднаго, здарылася зусім іншае. Каманды, которые лічыліся фаварытамі, яны... Ну, нават мне, канешне, не перашкаджае тое, што там у них не атрымалася, але просто каманды, которые да апошніх матчаў лічыліся фаварытамі, яны гулялі нецікава, непрыгожа, часам нават дрэнна, а можа нават і не часам. Таму... Ты пра Англію? І пра Англію, пра Францыю, пра Бельгію, шмат камандаў, которые гулялі чаго дрэнна. можна было чакаць ад Англіі, Саутгейта. Яны, мне падаецца, ўсе 4 турніры пры ім так правялі, там, ці 5. Не зусім так, не зусім. Ну, не ведаю. Ну, па-мойму, это найгоршы турнір. Гэта найгоршы, так, напэўна. У мінулым не адчувалася так, і з Францыі таксама не адчувалася, што яны настолькі пасіўныя і зусім нічога не хочуць. І Англія з Саутгейтам, так, вядома, што было штосьці падобнае, але не ў такой ступені. Не, ну вось я як бы ад Англіі асабліва не чакаў нічога. Ну, зорныя гульцы ўсё такое верыла, што яны могуць далёка дайсці, яны і дайшлі. Яны аб'ектыўна былі фаварытам турніру. Ад Францыі, так, безумоўна, чакалось больше, хацелось бы. Але, ну, ось Францыя, як для мяне, такое галоўнае расчараванне. А ад Англіі, ну, прыкладна... Я не кажу пра канкрэтныя каманды, я кажу агулам. Можна нават звярнуцца да такой каманды, як Вугоршчына, таксама чакалася трошкі больш, чым яны паказалі. Тут нават размова не пра тое, што яны павінныя былі б там дзесьці далёка зайсці, але хаця б лепей гуляць трошкі, бо больш шансаў. Бо момантамі яны нядрэнна гулялі, але агулам слабенька. І я думаю, што на жаль, мала камандаў
паказалі насамрэч добры футбол. Ну, Ну, чаму? Швейцарыя, Аўстрыя. Ну, не ведаю, на маю думку, показалі добры футбол. гэта шмат камандаў. Да і Грузія тая ж самая. Показала Грузія добры паказала просто футбол. Ну, вясёлы, добры футбол, цікавы. так, тое, што ад яе не чакалі. Ну, назваць ведаю. гэта добрым футболам, ну, хаця яны нядрэнныя каманды абгулялі. Але гэта ну, не хочацца казаць, што пашчасціла, бо не, гэта неправільнае слово, безумоўна. Але гэта было неспадзявана, і таму гэта дае шмат эмоцыяў, і ну, гэта, безумоўна, таксама пазітыўны момант на гэтым еўра. Ну і магчыма, шмат будзе змяняцца у бліжэйшы час, ці там у нейкі у некаторай будучыні, бо я не пэўны, ці Дэшамп застанецца ў Францыі. У Англіі мы ўжо ведаем, што будуць змены. Іспанія, нават пра Іспанію я не ведаю, наколькі гэта рэальна, але ёсць чуткі, што ўжо там і некаторыя іншыя зборныя ЗША хочуць сабе трэнера іспанцаў, калі я не памыляюся. Там могуць быць размовы. І з таго, што я таксама чуў, што ён вельмі б хацеў нейкі, ну, менавіта вось паказаўшы, што ён здольны зрабіць, што ён хацеў бы і клуб нейкі атрымаць. Ну, я не ведаю, мне падаецца, ўсё ж такі Дэ Ла Фуэнте застанецца да чэмпіяната свету, як мінімум. А там ужо будзе бачна, таму што наўрад ці яго адпусцяць, гэта яго каманда, якую ён пабудуе. Таму што Іспанія, калі прыгадваць, от ужо можна перайсці бліжэй да фіналу там і прыгадваць перад пачаткам еўра, пра што казалі пра Іспанія была толькі на 5-м месцы там у рэйтынгу тых, ну, каго ставілі у якасці фаварыта. То бок на іх мала хто разлічваў. Ну, а яны падышлі і ў такім проста, можна сказаць, у адну браму прайшлі турнір, 7 перамог, чарговы як бы рэкорд усталявалі па колькасці галоў. Ну, таму, я думаю, Дэ Ла Фуэнте дакладна застанецца. Хаця хочацца Ну, сказаць, там што, там з Германіі толькі такое было. Ну, хіба што немцы, да, вось Ну, такая была, так. там амаль 50 на 50 гульня, і там Арэлі маглі хістануцца, ну, вось так. Там той жа эпізод з рукой, да і, ў прынцыпе, там іншыя такія. Ну, то бок магло скласціся па-іншаму. Не, ну, так, фінал да. таксама быў не лягчэйшы для іх. Там не было нейкай лёгкай перамогі, нават да апошніх хвілінаў таксама цяжка было сказаць, ці перамогуць. Але хочацца звярнуць увагу на тое, што у іспанцаў ну, вядома, ёсць нейкія гульцы, которых можам назваць вось і будучыняй футболу, і наогул паказваюць вельмі высокі ўзровень, але з большасці ўсё ж такі вось гэта менавіта трэнерская каманда, я бы сказаў, што там Ну, вось такіх, ну, вось назваць кагосьці зоркай, ну, можна, Родры, вядома, з'яўляецца такой зоркай. Але ўсе іншыя, ну, безумоўна, там Карвахаль у абароне так ёсць яшчэ. Ну і мне здаецца, што вось гэта такія, я не ведаю, наколькі абаронцу можна назваць настолькі зоркай, хаця Карвахаля, думаю, што можна. А іншыя гульцы гэта, ну, вось няма такіх найлепшых у зборнай Іспаніі. А вось мне здаецца, што ну, я думаю, што тут ніхто са мной бы не спрачаўся, што па імёнах і Нямецчына, я думаю, таксама, і Англія, і я думаю, што яшчэ некалькі камандаў знойдзецца нашмат сільнейшыя, чым Іспанія, але вось менавіта трэнер, я думаю, што гэта ягоная перамога ў турніры. Ён проста пабудаваў гэтую каманду, і дзякуючы яму упершыню яны перамаглі.
Ну, яны ж як бы упершыню ў сэнсе з ім ці што? Это 4-ты, я нагадаю, кубак Еўропы Не, для гішпанцаў. упершыню, што найважней, што ён Гульцы галоўную гэтыя ролю перамаглі. адгуляў. Ну, зразумела. Ну, Ну тут, так, да, ну тут, ён жа прайшоў моладзевыя да, стадыі, да, уже там тут маладзёжак чалавек, некалькі, ён паўсюль з усімі выйграў, і Ніка Уільямса ён даўно як бы прыкмеціў, так і з ім працаваў, вось які там адзін з найлепшых гульцоў, у прынцыпе, ўсяго чэмпіяната. Вось, ну, так можна сказаць, што неспадзявана даволі. Таму так, вось, ён так прайшоў все гэтыя прыступкі і да галоўнай каманды, і таксама з імі перамог. То бок, гэта супер вынік, ну, пасля такога сыходзіць, я не думаю, што ён будзе ну так, сыходзіць. вось Де Ла Фуэнте ж называюць трэнерам, які любіць перамагаць. Вось як Улаці кажа правільна, што ён з Іспаніяй у 19 і у 21 перамагаў у 15-19 годах. Мінулым летам ён перамог з Іспаніяй у Лігі нацый, і вось цяпер праз год яны перамагаюць на чэмпіянаце Еўропы, і праз 2 гады, я думаю, ён дакладна павязе гэтую зборную на чэмпіянат свету. Ну, а ўжо там, магчыма, як бы сыдзе, ну, захоча сябе ў клубе паспрабаваць. Наконт гульцоў, вось што тут я таксама згодны, што прям такіх зорак няма, але мне падаецца, гэта вось праблема, асабліва з Англіяй, што іх усе, таму што АПЛ там такая больш раскручаная ліга, там больш шмат грошай, яна больш на слыху, і вось гэта цісне дадаткова на ангельцаў, а ў гішпанцаў як бы, хаця вось гішпанскія трэнеры, гішпанскія футбалісты з прыходам у АПЛ як бы і змянілі гэтую лігу вельмі істотна. Таму наконт таго, што зорныя там гульцы, не зорныя, магчыма, яны не такія зорныя, але вось той жа Фабіан Руіс, як ён згуляў, правёў гэтае еўра пад кіраўніцтвам Де Ла Фуэнта. Так, вось гэта тое, што ты кажаш, чаму яны, што гульцы быццам бы не зорныя, але як яны сябе правялі. Той жа Ольма, ну, тут каго не назаві, там у зборнай еўра там 6 чалавек, здаецца, трапілі ў Так, зборную. 6. Ну, таму цалкам заслужана, просто, ну, я ізноў жа не пакіну сваіх слоў, што ў одну браму. Ну, у фінале з Англіі як бы інтрыга там жыла да апошняга, але па-харошаму яна магла скончыцца ў першыя 10 хвілін другой паловы. Просто у адным моманце Пікфорд выратаваў, калі амаль прабіў, а ў другім моманце Ольма не прабіў там як след. А ў англічан, ну, колькі было момантаў? 2 за ўвесь фінал? Таму я лічу ўсё ж Не, такі. нават не 2. Хаця я згодна, вядома, што гішпанцы мелі больш, і так, яны павінныя былі забіць больш вось спачатку першай паловы. І вось таксама кажучы пра фінал, хочацца сказаць, што ну, можна сказаць, што Уокер прыгуляў гэты фінал для Англіі. Бо Ну, две памылкі вельмі сур'ёзныя. Пасля першай так стрэлілі гол, пасля другой не атрымалася. А пра інтрыгу, не, ну інтрыга ўсё ж такі трывала ўвесь матч, там не было так, ну, лёгкай перамогі ўсё ж такі не было. Адзінае, што, як і ў мінулыя матчы, як вось заўсёды, усе галы, которые прапускаюць Англія, гэта настолькі сур'ёзныя іх памылкі. Гэта амаль ніколі... Не, вядома, што там супар заўсёды працуе на гэтыя галы. Тут ніхто гэтага не будзе таксама адбіраць. Але гэта проста за кожны раз. Гэта проста нейкая сур'ёзная памылка англічанаў. На жаль, так атрымалася і ў гэтым матчы, але, ну... Усё магло так і працягвацца, у сэнсе і дадатковы час, у апошнія хвіліны, канешне, зноў жа, калі я не памыляюся, гэта я забыўся, хто там выратаваў. Ольма, так? Ольма хіба. Ольма. Так, выбіў. Ну, вось два моманты, я ж Так. кажу. Момант з голам, і вось гэты момант, калі маглі зраўняць ізноў. Ну, там такі момант быў з 2 момантаў. Ну, таму не ведаю. Не, ну гэта не адзіны момант англічанаў быў. Там і ў першай палове пара была. Да, ў першай палове там, здаецца,
2 удары на двоих нанеслі каманды. Першая палова прайшла ўвогуле там Так, так. Ну да, патычна. Ну, першую так, сумнівна так, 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 было. так. Але там у англічанаў, напэўна, быў... Там быў удар гэта Фодена, нядрэнна, ну так. але гэта ж не момант, як бы. Ну, Фодена, да рэчы, 0 галоў, 0 пасоў, наколькі я памятаю, за Ну, ўвесь там еўра. шмат англічанаў з такімі вынікамі. Яны не шмат страляюць, таму такія вынікі. Ну, я Хаця... Что, ну, я вось уже кажу, што вось гішпанцы выйшлі на гульню, яны былі цалкам расслаблены. Ну, вось гэта такое адчуванне. Зірнеш на іх і бачыш, што яны гуляюць, яны атрымліваюць асалоду ад гэтага футболу, што яны ў фінале. Ямаль 17 гадоў, Ніко Вільямс 22 гады. Вось так, Просто я ніякага ціску на іх. спачатку матчу было бачна, што англічане не супакойныя просто. Ну, а англічане і нават выходзяць... калі мы кажам, што яны там дрэнна гулялі, але гэта быў, напэўна, іх найгоршы матч на турніры. Хаця яны там нават у плэй-офф мы казалі, што яны там трошкі лепей сябе паказваюць, але ў фінале гэта была, напэўна, іх найгоршая гульня. І, на жаль, што гэта не праз гішпанцаў. Гэта не праз тое, што вось мы там таксама, напрыклад, размаўлялі пра тое, хто будзе дамінаваць у цэнтры поля. У першай палове мяч у цэнтры нават не затрымліваўся. Там былі нават такія адрэзкі, што мяч лятаў злева направа, справа налева і ніколі не затрымліваўся ў сярэдзіне. То бок там нават у нейкай... Ну, вядома, што там гішпанцы больш валодалі мячом, але гэта менавіта нават у першай палове гэта больш было нават не ў сярэдзіне, а дзесьці там на флангах, скажам. То бок, ну, матч атрымаўся такі дзіўны вельмі, і мне здаецца, што вось Англія, ну, вось зусім ніяк сябе не паказала. І гішпанцы, шчыра кажучы, проста яны нават у нейкім сэнсе часам не было барацьбы, а проста гішпанцам аддавалі мяч, ну і ўсё, і гуляйце з ім. Ну, вось, дарэчы, пра Де Ла Фуэнте яшчэ хацеў дадаць, што у фінале ён праявіў сябе як вельмі добры тактык. Ён, вось я пачытаў там все разборы гэтага фіналу, і менавіта чаму такі схіл адбыўся ў бок гішпанцаў у другой палове, бо Де Ла Фуэнте у сярэдзіне поля заўважыў, што ангельцы гуляюць персанальна супраць паўабароны Гішпаніі. І, ну, ён там зрабіў змены такія, што гульцы пачалі апускацца, той жа Руіс, і вось пры першым жа голе гэта спрацавала. Вось літаральна прайшло 2 хвіліны пасля гэтых змен, і гэта спрацавала, калі Ніко Вільямс забіў першы гол. Ну, там зразумела, што і Ямаль, і сам Ніка праявілі проста вышэйшы пілатаж у гульні з мячом. Адзін добра згуляў корпусам, прайшоў і аддаў проста пас цукерачку, а другі забіў. Але вось менавіта гэта змены Де Ла Фуэнте тактычныя, дзе ён там сцягнуў гульцоў паніжэй, і вось гэта ўсё спрацавала. Ну, гэта ёсць разборы, можна пачытаць, там паглядзець нават. Таму вось Де Ла Фуэнте на гэтым турніры сябе проста, я, шчыра кажучы, асабліва, ну, як бы пра яго нічога там не ведаў, ну, пачытаў, але так не бачыў ж на вочы свае, там, ну, Лігу нацый асабліва так уже і не памятаю, што там было. Таму мне вельмі спадабалась Гішпанія, ніколі так за ёй не сачыў. Вось нават гішпанцы там, калі бралі еўра і чэмпіянат свету і еўра, гэта была менавіта зорная каманда. Калі там прыгадваць, там Торес, Вілья, Сільва, там былі адныя зоркі. А вось тут каманда узыходзячых зорак, там, да. Таму гэта вось цалкам заслуга Де Ла Фуэнте, не ведаю, ну, што мы ўжо казалі не раз, вельмі трэнерская каманда і вельмі моцны трэнер сам ён па сабе. Так, і цікава, што гішпанцы будуць паказваць далей. На наступным, так скажем, нас ужо будуць чакаць кваліфікацыі на чэмпіянат свету. Канешне, вядома, што гэтыя кваліфікацыі не шмат кажуць пра такія сільныя каманды, бо яны часцей за ўсё без вялікіх праблемаў гэта ўсё праходзіць, таму наступны такі сур'ёзны чэлендж будзе ўжо сам чэмпіянат свету. Ну,
Што можна сказаць? Я, шчыра кажучы, чакаю змены у такіх камандаў. Я думаю, ну, і такіх камандаў, як Бельгія і Францыя. Хаця і ёсць пазітыўныя моманты, такія як Аўстрыя, дзе не трэба нічога мяняць, дзе трэба проста працаваць далей і можна Ну, нават... але ж на чэмпіянат света будзе складаней адабрацца. Это не на чэмпіянат Еўропы, дзе амаль усе выходзяць, хто больш-менш гуляе ў футбол. Не, будзе таксама не цяжка, бо на наступны чэмпіянат свету будзе больш камандаў. Ну, все адно з Еўропы там атрымаецца на 3 каманды болей, здаецца. Ну, будзе цяжэй, складаней адабрацца. Ну, так, добра, вядома, што так трошкі цяжэй, але ну, трэба будзе глядзець, трэба будзе, бо я шчыра кажучы, Не, ну, не ведаю, ці безумоўна. там нават ёсць, ці ўжо ёсць нейкія групы, ці штосьці вядома, бо я, шчыра кажучы, яшчэ нават не глядзеў. Ну, а пра гэты фінал, што тут яшчэ? Тут пра Англію можна, конечно, больш паразмаўляць. Ну, Гішпанію мы ўжо так расхвалілі, там, безумоўна. Можна сказаць, увогуле што найлепшым гульцом Англіі быў Кол Палмер, гулец, які я нават не ўпэўнены, ці ён згуляў разам 90 хвілінаў. Не, ну згуляў, здаецца, згуляў. 3, 4, ну, можа так, думаю, што 90 З овертаймамі гэтымі. Там, ну так, былі шыта, так, ну тады так. Да, там дзесьці я чытаў, што там, не ведаю, 130, можа, хвілін. Так, і я ўжо сёння таксама забыўся, хто, але кажуць, што найлепшым гульцом Англіі быў, безумоўна, Палмер на гэтым турніры. Ну і цяпер проста цяжка пра гэта казаць, але я спадзяюся, што з новым трэнерам ён ўсё ж такі атрымае сваю нейкую ролю у камандзе, бо, канешне, ну, хіба ніхто у Англіі не паказаў такі ўзровень, як ён. На жаль, пра Англію яна, як заўсёды, засталася патэнцыялам. Пакуль што... Ну, блін, а вось пры гэтым там Саутгейта сёння, ну, ці ён сам сышоў, ці звольнілі там... Сам сышоў. Што сам сышоў, да. Сышоў. Як бы, ну, вось яго дасягнення ў камандзе, як вы ацэньваеце ўвогуле за гэтыя там, колькі ён правёў? 16-го года? 10 гадоў? Безумоўна, ёсць дасягненне, нельга так толькі ў негатыўным ключы, мне здаецца. Напэўна, не. Я б таксама не стаў тут як бы і па турнірнай сетцы, ну, адным толькі там шанцаваннем, там нейкім фартам гэта таксама не патлумачыш. То бок, як мінімум, была, ну, падаецца, што здаровая атмасфера ў камандзе, і ён нейкі знайшоў такі падыход да гульцоў, нейкось, ну, давер змог гульцоў атрымаць, што калі мы прыгадаем ранейшую Англію, то далёка не заўсёды так было. Вось тыя ж пенальці, вось паказчык упэўнены ў сабе, што раней Англія пенальці, гэта ўсё, гэта адразу фініш, там вылет, ніхто не ўмелі, не маглі іх біць, тут як бы значна все стала больш упэўнена. Ну, прагулялі італійцам, так, зразумела, але, ну, гэта як бы фінал тут, это крышачку іншае, тут як агуламі кажу пра тэндэнцыю. Таму так. Дарэчы, вось які фінал ім балючый, як вы думаеце, было прайграць гэты, ці у 21-м годзе італьянцы? А я думаю, што адно і тое. Ну, адно і тое ж, бо яны нічога не выгульвалі. Ну, хаця там на Вэмблі прайгралі. Заўсёды, калі ты гуляеш за зборную, амаль ніхто за зборнай нічога не выгульвае, пакуль не... Ну, то бок, гэта часцей за ўсё адзін або там 2 трафеі, скажам так, у кар'еры. Я думаю, што яны былі, ну, з Італіі, канешне, яны былі большымі фаварытамі. Тут яны былі большымі фаварытамі перад турнірам, але перад фіналам усё ж такі фаварытам была Гішпанія. Я думаю, што і там у іх былі добрыя шансы, хаця, ну, як я кажу, што з Італіі было больш шансаў падчас матчу самого. І тое яны маглі перамагаць, яны гэтага не зрабілі. Я думаю, што для Кейна больш балючы, хаця
цяжка сказаць, мы не ведаем, што ў ягонай галаве. Але я вось першае, пра што падумаў, што ну, ён не вечны, і хіба там, ну, напрыклад, яшчэ наступны чэмпіянат свету згуляе, а ці ён згуляе ўжо на наступным еўра. Ну, нават чэмпіянат свету там уже будзе ўсё пад пытаннямі, калі той жа Уоткінс, там Палмер, яшчэ ёсць Тоні, той жа працягнуць так выступаць. Новы трэнер можа і памяняць гульцоў, Ну, якіх там Саутгейт залежыць, заўжды будзе выстаўляў. залежыць таксама ад узроўню Кейну, бо пакуль што на дадзены момант Кейн лепшы гулец, чым Уоткінс і Тоні. Проста на гэтым турніры ён быў, напэўна, ў дрэннай форме, а дзякуючы Саутгейту ён гуляў у кожнай гульні. Пра Саутгейта так, безумоўна, не можна сказаць, што гэта там усё было дрэнна і трэба забыцца пра гэта і ўсё. Ён, напэўна, шмат даў камандзе, ён, напэўна, даў ім упэўненасць сябе, ён, дзякуючы яму, яны упэўненыя, што яны найлепшая каманда ў свеце, нават калі яны не гуляюць як найлепшая каманда ў свеце. Гэта вось, як Уладзь сказаў, з пенальці, ну, зноў ж такі, гэта упэўненасць у сябе. Гэта таксама вынікі, нягледзячы на тое, што яны нічога не перамаглі. Вось тут можа трэба не звярнуць увагу, але можа людзі падумаюць так, і я таксама так думаю, што гэта проста не трэнер, з которым яны перамогуць. Ён зрабіў вельмі важныя крокі для Англіі, яны вось даходзілі да фіналаў, і нават на чэмпіянаце свету яны маглі даходзіць да фіналу. Гэта маглі быць 3 фіналы, але вось проста перамагчы гэта ўжо, ну, вось трэба нешта яшчэ, бо вось у гішпанцаў трэнер, як ты там звяртаеш увагу, ён штосьці там пабачыў і робіць змены. Тут ён ніколі не... Там адзін раз вось зрабіў змену перад матчам з Швайцарыяй, ад гэтага моманту яны пачалі гуляць у 3 абаронцы. Але гэта нават, ведаеш, можна было... Я так думаў, што гэта будзе змена на матч супраць Швайцарыі, а аказалася, што гэта змена на ўвесь турнір. Вось, таму... Я вельмі здзіўлюся, калі нейкі добры клуб захоча, каб ён быў іх трэнерам. Я думаю, што гэтага не адбудзецца. Я не ведаю, ці Саутгейт хоча трэніраваць клуб. Але прызнаюся, што калі гэта будзе там адна з найсільнейшых краінаў ці клубаў, я буду вельмі здзіўлены, бо мне ўсё ж такі здаецца, што ён можа быць нядрэнным трэнерам сярэдніх або больш слабых камандаў, але ўсё ж такі не топаў. Ну, не ведаю, яго гульня, трэнерская кар'ера ў Англіі, як бы, на маю думку, паспяховая, хоць ён не перамог, але пасля таго, перад тым, як ён прыйшоў, што адбывалася ў Англіі, увогуле поўны хаос, заўжды на турніры едуць там некімі прэтэндэнтамі, а вылятаюць ледзь не на групавых стадыях. Не, гэта неправда, бо яны амаль заўсёды да чвэрцьфіналаў даходзілі. Часам у 1/6 таксама выляталі. Ісландцам прайгралі перад гэтым, памятаю, на чэмпіянаце свету таксама, там, здаецца, у 1/8 прайгралі. Ну, там можна пакапацца, паглядзець, што там сур'ёзных вынікаў няма. Пры Саутгейце гэта мінімум чвэрцьфінал адзін раз, а так гэта паўфіналы і фіналы. Ну, за 4 цыкла вельмі сур'ёзнае дасягненне. Толькі не хапіла вось нават дзесьці там удачы там у гульні з Італіяй. Ну, не ведаю, я высока ацэньваю яго працу. Безумоўна, гэта трэнер вельмі спецыфічны, як бы у якім-небудзь клубе, за які я заўзею, там ці хто-небудзь, я думаю, мала хто б захацеў яго пабачыць. Думаю, што проста менавіта на гэтым чэмпіянаце Еўропы я думаю, што цяжка назваць склад, который хаця б блізка падыходзіць да патэнцыялу, нават не патэнцыялу, а проста да сілаў Англіі. Не, ну тут я таксама не пагажусь, і я вось пра гэта ўжо кажу, там другі наш падкаст, што Англія занадта вельмі раскручаная каманда, там
пераацэненыя шмат Не, гульцоў, а якіх тут нават можна казаць пра гульцоў, ты кажаш пра прэм'ер-лігу, але мы можам казаць нават пра гульцоў, которые гуляюць у Нямецчыне ці Гішпаніі. Гэта найлепшыя гульцы ў гэтых лігах. Ну, Кейн, Так. які прыйшоў у Вельмі. Баварыю і не ўзяў трафей з Баварыі ўпершыню там ні аднаго. Ну, не ведаю. Не, ну а што гэта ягоная памылка? Праз Ну, яго не перамаглі Ну, ці не, што? ну, не праз яго, але... Ну, так... Ну, калі паглядзець, напрыклад, яго гульні у Лізе чэмпіёнаў той же самай, там выглядаў ён таксама, як і на гэтым еўра. Галы забіваў у асноўным з пенальці. Ну, там, безумоўна, можна сказаць, што Баварыя была не ў форме, але наколькі Кейн там зараз лепшы гулец Бундеслігі, не ведаю. Я з гэтым не згодны, што ён лепшы гулец Бундеслігі. Лепшы бамбардзір, так, але не лепшы гулец дакладна. Ну, адзін з найлепшых. Это, ну, тут, Ну, адзін з найлепшых заўсёды у цяжка Кейн. сказаць, хто найлепшы. Ну, адзін з найлепшых, это безумоўна. Ну, я пра тое, што кажу, што от Англія, але на маю думку, гэта крыху пераацэненыя ўсе. Ну, не тое, што яны добрыя ўсе гульцы. Тут же ж ніхто не кажа, што кепскія. Але просто менш увагі надаецца там Ла-лізе, менш увагі надаецца Бундеслізе, і у тым ліку за там нейкіх моўных пытанняў, бо ангельскую мову ведаюць амаль усе і чытаюць пра гэта ўсе. Ну, гэта такая як бы бурбалка, пра якую, ну, ангельскі футбол, пра яго ўсе ведаюць. Таму трохі ўсе і на слыху, там гэтыя ўсе гульцы, і вось адсюль усё і выплывае. Мы ж не здарма там усе жартуюць, што калі б там пераходы якія-небудзь адбываюцца, чаму ангельскія у АПЛ это ўсё так дорага. Ну, вось таму што найбольшая ліга ў свеце па эканамічным плане і увага да яе максімальная. І вось я кажу, што зборная ад гэтага таксама церпіць, што ад іх завышаныя чаканні. Толькі, ну, не Так, згодна вось, мабыць, ангельцам было б добра калі-небудзь усе як гішпанцы перад гэтым турнірам, калі ніхто ад іх нічога не чакаў, там не былі ў фаварытах, ну не было ціску гэтага нейкага. А от на Англію заўсёды пастаянна гэты прэс, там медыйны, гэта вось пастаянна вы там і кожны пад лупай, кожны разглядаюць, хто там што зрабіў. Вось. Можа, ў гэтым прычына, што яны так вось, нічога не могуць выйграць. Две рэчы, которые я хочу сказаць. Калі мы кажам пра ціск, напрыклад, Гвардыёла неяк ужо будучы у Манчестер Сіці казаў, што ціск у Гішпаніі ў разы большы, чым у Англіі. Што... гэта вось быў момант, калі Хаві звольнілі з Барселоны. Хіба ў гэты момант, як ён казаў, што ў Англіі проста ўсё вельмі лёгка ў параўнанні з тым, як усё адбываецца ў Гішпаніі. Пра пераацэненасць, ну, я трошкі не згодны толькі таму, што, ну, не ўсё залежыць, на жаль, або так вось проста ёсць ад гульцоў. Калі б гульцы самі выхадзілі на поле і без трэнераў і штосьці рабілі, і яны былі б горшыя у параўнанні з іншымі, то я згодны. Але ёсць таксама трэнеры, і тут мы бачым проста розніцу трэнераў. Што Англія, маючы нават лепшы склад, чым Гішпанія, яны не могуць паказаць сваю найлепшую гульню, бо іх трэнер не хоча, каб Англія паказвала сваю найлепшую гульню. А з іншага боку, гішпанскі трэнер, ён робіць усё, каб гульцы адчувалі сябе свавольна, рабілі тое, што ім падабаецца, тое, што яны умеюць найлепей, і яны перамагаюць. Таму тут, ну, вядома, што гэта заўсёды тэма для дыскусій, і кожны там мае свае думкі, і гэта нармальна. Але проста, вось, на жаль, зборная гэта заўсёды такая тэма, што цяжка аб чымсьці казаць дакладна. Бо калі мы размаўляем пра клубы, гэта сезон, у якім каманды гуляюць па 50 матчаў, мы дакладна ведаем, хто што як робіць. А зборная гэта каманды некалькі разоў на працягу году збіраюцца разам, штосьці там прабуюць неяк згуляць, а там ужо як атрымаецца. Ну, я тут вось прывёў бы прыклад Сака і Ніка Уільямса. Вось пра Сака ведаюць, ось хто нас там слухае, ну, напэўна, ўсе. А пра Ніка Уільямса
Я думаю, мало хто Пра Сака ну, ведаюць чуе. уже даўно, бо ён не першы Ну, сезон і не другі і не трэці і не чацвёрты сябе паказвае а ў Ніка Англіі. Уільямс? А Ніка Уільямс, на твою думку, ён што, першы сезон толькі з'явіўся? Ён пару сезонаў як пачаў Як і сябе. Сака, 4 сезоны, як і Сака. Яны прыкладна ў адзін момант з'явілись. Ну Толькі так, яны ж Сака гуляе ровеснікі за амаль. Арсенал, а Ніка Уільямс гуляе за Атлетик Більбао. Вось у гэтым уся розніца, таму што Арсенал гэта сусветны бренд, пра яго ведаюць за межамі Великабрытаніі, нават у Беларусі а пра Атлетик Більбао не ведае палова. Там, ну, я возьму от Беларусь. Мала хто ведае пра Атлетик Більбао. Гэта ведаюць уже. Сака увесь гэты час асноўны гулец Арсеналу, а Так. Уільямса нават не з самага пачатку хацелі даваць яму гуляць, бо ён не сапраўдны баск. Ну вось, гэта яшчэ адна праблема, таму што ён апынуўся як бы не ў той камандзе. Але Не, ну, ты ну- паглядзі на талент гульца. Не, ну талент добра, але Ну, справа ў ён, тым... на маю думку, ён нават лепей за Сака выглядае. Не, на гэтым Ну, гэта турніры мая так. думка. Ну, гэта на гэтым турніры. Ну, Да. і цягам гэтага сезону, калі паглядзець, от нават яны ж Атлетику ў гэтым сезоне выйгралі Кубак Іспаніі, што ён вырабляў у гэтым сезоне, якія ён галы забіваў. Яго левая там гармата просто шалёная. Ну, я пра тое, што вось пра Сака ведаюць усе, таму што АПЛ гэта больш раскручаная ліга. А пра Уільямса, хаця вось за ім там ганялись же ж, хутчэй за ўсё ён, конечно, перайдзе ў Барселону, але яго як бы і Ман-Сіці хацеў. Вось калі б ён перайшоў у Ман-Сіці, пра яго б усе ведалі. Не, Таму ну што ён апынуўся нават ў калі АПЛ. б ён гуляў у Барселоне ці Рэале, таксама Ну, ён будзе гуляць у Барселоне, хутчэй за Проста ўсё. вядома, што Більбао гэта зусім не ўзровень Арсеналу. І гэта нармальна, што яго ведаюць менш не таму, што Гішпанія ці Англія. Хаця гэта таксама я згодны. Проста Атлетика гэта зусім не ўзровень Арсеналу. Ну, вось у гэтым уся праблема. Хаця Атлетик Більбао гэта там 4-я па моцы каманда там у Ла Лізе. Ну, калі там Яны ў такі ранг браць. апошнія гады вельмі нестабільныя. Ну. Яны сябе не зусім добра Ну, нестабільныя, паказваюць таму у што апошнія у іх палітыка клуба такая. У іх гуляюць толькі баскі. Ну, то бок. Гэта, на маю думку, гэта круто. Але гэта перашкаджае іхняму развіццю ў такім вось сусветным брэндзе там і каб гуляць заўжды ў лізе чэмпіёнаў. Ну, не сэнс, я вось пра тое, што прывёў прыклад Сака і Уільямса, ну, вельмі ж падобныя гульцы, і што пра Сака як бы ўсе ведаюць, а пра Уільямса далёка не кожны. Тут шмат аб'ектыўных фактараў. Гэта нармальна, што пра Сака ведаюць больш. Ну, я пра тое, што... Гэта тое ж самае, што пра Вінісіуса знаюць больш, чым пра Уільямса. Гэта тое ж самае, таксама зразумела. Тут я не параўноўваю Сака з Вінісіусам, а больш параўноўваю іх клубы. Бо Рэал гуляе ў лізе чэмпіёнаў, Арсенал у апошнія гады і прэтэндэнт на чэмпіянат Англіі і таксама вось у гэтым годзе ў лізе чэмпіёнаў гуляюць. А Атлетика, ну, не вельмі сябе паказвае ў апошнія, вось, як я кажу, часы. Ну, але Уільямс паказвае сябе добра пры гэтым. І за ім, як бы, ганяюцца ўсе топ-клубы Еўропы уже 3-й сезон. Ну, і хутчэй за ўсё ён у Барселону перабіраецца. Калі Барселона знойдзе грошы. Ну, але я не ведаю, будзе складана, канешне, атрымаць аднаго з лепшых гульцоў. Таксама цікавае пытанне, бо пасля такіх турніраў нібы заўсёды нейкія трансферы адбываюцца, хтосьці кудысьці пераходзіць. Ну, уже ж вядома, што ў зборнай Грузіі шмат там гульцоў, там я ведаю, у лігу 1-2 перайшлі, там імёны зараз не назаву, але вось чытаў. Як бы попыт ідзе на гульцоў у зборнай Грузіі, якія Марата перайшоў у Мілан. Да, вось Марата таксама учора стала вядома, што ў Мілан пераходзіць. Ну, хаця Марата там забіў 1 гол, здаецца, толькі, але як ён біўся, вось менавіта праявіў сябе як капітан. Ну, гэта было круто. Мне вельмі спадабалась яго вось такі баявы настрой, што ў паўфінале, што ў фінале. Мілан сябе дадае яшчэ аднаго нападніка 30+.
Не, там же жыру сышоў. Жыру сыходзіць. Там Не, ну я так добра, я меў на ўвазе, што замест. І вось я не ўпэўнены, што гэта дзіўная трошкі палітыка. Вось хаця мы Ну, таксама для ведаем, Лалі, што ой, для серыі А што гэта ж Мілан норма. што Мілан таксама не можа сабе занадта шмат дазволіць. Яны шукаюць таго, што яны могуць сабе дазволіць. І вось Марата гэта тое, на што ім хапіла грашэй. Ну, пра клубны футбол можна потым пагутарыць. Я яшчэ хацеў закрануць тэму вось судзейства. Адзначылі, што вось гэтыя нормы, якія былі на гэтым еўра, типа перанесуцца на клубныя спаборніцтвы пад эгідай УЕФА. То бок, як вам судзейства на гэтым турніры? Шчыра Які, кажучы, нічога дзіўнага ці там нічога занадта добрага, нічога занадта дрэннага, просто мне здаецца, што нармальна. Былі памылкі, которые здараліся заўсёды, і мне здаецца, што без вялікіх памылак такія просто. Хаця, ну, можна назваць вялікай памылкай руку ў матчы Гішпанія-Нямецчына. Ну і хіба ўсё? Ну, яны ж там патлумачылі, што гэта ніякая не Ну, памылка. гэта УЕФА, Ну, як яны заўжды, гэта яны так, гэта бараніліся. ўсё зразумела, мы пра Яны гэта бароняць, казалі. так, адзін аднаго там. Ну, мне вось судзейства запомнілася, што яны зараз дазволілі больш барацьбы, што менш звяртаюць увагі на розныя сімуляцыі. Толькі калі яны заўважылі, што гэта была сутычка з галавой, адразу спыняюць. Як бы мне спадабалось, што яны гульцам проста амаль што не дазваляюць цягнуць час. Вось гэта кідалася ў вочы. Яны прям падганялі, прям крычалі на іх. Замены вельмі часта рабілі праз бліжэйшую броўку. Ну, гэта круто было. Ну, з такога, што вось гэтыя новыя тэхналогіі, канешне, калі вы ж бачылі другі гол Гішпаніі ў фінале, гэта ж быў міліметр, то як бы мне падалось на першым паўторы, калі вось без усіх гэтых тэхналогій, мне падалось, што было па-за гульнёй. Я таксама так думаў. Стапа, падаецца, носок, да, быў, а на калена-то мы не можам заўважыць вось гэта калена. А вось таксама цікава, што яны вось паказваюць гэтае, што там нібы міліметры, сантыметры, а хаця я з таго, што чытаў, гэтая сістэма, яна не ў стане пралічыць усё да сантыметраў. Таму гэта вось яны проста узялі нейкі пункт, і яны прынялі, што вось... Ну, мне падаецца, яны неяк вось гэты чып, што ў мячы, задзейнічаюць. То бок, калі вось гулец аддаваў пас Кукурэлья, і камера была на гульцы, які забіваў, мне падаецца, вось гэты момант яна неяк фіксуе. Не, напэўна фіксуе, так, але ты гэта ж ведаеш, трэба зафіксаваць не толькі момант пасу, але і таксама правільна зафіксаваць момант, калі ўжо нападнік дзе знаходзіцца. Ну, а там уже мусіць глядзяць неяк на камеры, калі вот ён, яны бачаць, так. Калі адбыўся удар па мячу, секунду там бачаць, ці долі секунды нават, і потым уже глядзяць гэта па відэа, і вот так сопастаўляюць. Ну, не, вядома, што вось яны неяк так робяць, але гэта не азначае, што гэта максімальна дакладна так, як яны нам гэта рысуюць. Але гэта ж у любым выпадку будзе лепей, чым чалавечым вокам. Вот мы ўсе амаль што хто глядзеў, я думаю, упэўнены, што гэта было становішча па-за гульнёй. Таму што мы бачылі носок вось гэты, і падавалось, што менавіта носок быў... Яшчэ ж, бо я ўжо так дакладна не памятаю, але таксама і ўплывае конт, пад якім, вугал, пад якім камера знаходзіцца. Ну так, ёсць гэта, але там, здаецца, якраз усё было добра на конт. Тут я... Ну, нават не пра гэты момант, але агулам, тое, што вось так да міліметраў, сантыметраў, я думаю, што яны ўсё ж такі не ў стане паказваць. Хаця вось яны нейкія рашэнні ўсё ж такі прыймаюць. Мне яшчэ што запомнілася, это пра дадатковы час, дарэчы, што не так шмат дадавалі дадатковага часу.
Ну і вось як было там у паўфінале, там Англія з Нідерландамі, што там крытыкавалі, што Ну, быццам бы зусім там мала, на замены, мою думку. да, мала. Ну, у фінале таксама там як бы ўжо былі гэтыя ляжанні, там футбольныя хітрыкі ад гішпанцаў, падавалася, што вось яшчэ, потым там хоба 4 хвіліны, всё, ён узяў, свіснуў, як бы канец, і так неяк Ну так, вось это было таксама дзіўна. кінулася ў вочы, ну, што прям як калі мы глядзелі чэмпіёнат свету ў Катары, там, да, па 10-12 Па 10. хвілін. Так, Тут адзін матч такі быў, гэта Італія, калі гуляла з харватамі, да, калі яны зраўнялі там. Ну яшчэ было Венгры, там 10 хвілін дадалі, але там рэальна гулец же ж ляжаў на полі колькі. А так усё вось па мінімуму. І вось з Нідерландамі мне запомніўся гэты матч, таму што да, я думаў зараз дадаць там хвілін 6, а там 3 хвіліны дадаў. Так. Ну, вось Цікава, я ну. таксама як глядач ангельскай прэм'ер-лігі, я проста не разумею і мне не падабаецца, сколькі часу яны дадаюць. І калі тым больш я магу яшчэ зразумець, калі, напрыклад, дадаюць там 4 хвіліны, добра, але калі з гэтых 4 2 хвіліны ўсе проста адпачываюць, бо брамнік выбівае мяч, і потым нічога не дадаюць яшчэ. Вось гэтага я ніколі не разумеў і не зразумею. Я бы не сказаў, ну, добра, інакш. Я проста не пабачыў, што дазвалялі гульцам неяк больш жорстка гуляць, ці там больш дазвалялі. Адзінае, што мне спадабалася, гэта што у большасці выпадкаў, не заўсёды ўсё ж такі, але ў большасці выпадкаў з суддзёй мог размаўляць толькі капітан. Адразу жоўтую давалі, да, што варта толькі нешта пракаментаваць. З гэтымі правіламі, вось спачатку мінулага сезону у Англіі таксама увялі там шмат правілаў, што з суддзёй там не можна проста так размаўляць, не можна выбіваць мяч, калі там быў фол ці штосьці яшчэ. І вось у першыя матчы, першыя пару тыдняў было вельмі шмат жоўтых картак, бо трэба было навучыць гульцоў. Але там праз 3 тыдні, месяц усе пра гэта ўжо забыліся, і нават суддзі, на жаль. І вось у мяне таксама тое ж самае, мне здаецца, было тут на Еўра, што вось калі былі групы, там першыя 2 туры, то так, суддзі давалі жоўтыя карткі за размовы калі ты не капітан, але пазней гэтага, мне здаецца, нават амаль не было. Я думаю, што там суддзі проста ўжо глядзелі, а што гэты гулец мне скажа. Калі будзе вельмі незадаволены, то дам жоўтую картку. Калі так, проста каментар, ну добра, няхай там штосьці скажа. Ну да, у паўфіналах яны неяк больш усе там размаўлялі з ім. Так. Таксама кінулася ў вочы. Вось. Але так пра судзейства, шчыра кажучы, мне няма што сказаць. Мне здаецца, што ўсё амаль прайшло амаль як заўсёды. Нават гэтая сістэма з чыпам у мячы, яна ж на чэмпіянаце свету была, так? Ну, штосьці такое было, да. Бо я, напэўна, калі сказалі, што вось гэта будзе першы раз на Еўра, я так падумаў, што я, напэўна, гэта мусіць быў не чэмпіянат света, а клубны чэмпіянат света. Ну, я яго не глядзеў. Я таксама дзесьці гэта бачыў. Бо дзесьці гэта, напэўна, ўжо было, так. Просто калі б гэта было на чэмпіянаце света, то мы б дакладна ведалі, дакрануўся там Роналда мяча тады ці не, калі ён святкаваў, калі Фернандеш, калі памятаеце гэты момант. А мы не ведаем? Фернандеш накідваў, Не, я памятаю пра момант, ці мы не ведаем? Ну, там ж не дакрануўся Роналда да мяча. Не дакрануўся, не. Ну, а ён же ж святкаваў, што дакрануўся. Ну ён там можа святкаваць. І вось калі б была гэтая сістэма, там яна б нам паказала, што было крананне ці не. А там чып... Не, у Катары не было чыпу. Здаецца, не было. Не, окей, добра, я так. Хаця, ну, я таксама магу зараз памыляцца, бо... Не, я таксама. Я проста памятаю, напэўна, што дзесьці было, а дзе я таксама не памятаю. Вось. Ну і паглядзім таксама, вось, бо я
Ты сказаў, што цяпер і ў лізе чэмпіёнаў гэта будзе, так? Ну, типа, да, вось усе гэтыя яны там сабрались усе гэтыя арбітры суддзі і вырашылі, што ўсё прайшло ў іх шыкоўна, добра, і давайце гэта ўсё перанясем на еўракубкі. Таму Ну, паглядзім. Клубны сезон так нас чакае. Для еўрапейскія зборныя чакае Ліга нацый, бо кваліфікацыі на чэмпіянат свету пачнуцца толькі ў сакавіку наступнага году. Таму да гэтых матчаў нам яшчэ чакаць і чакаць. Ну што, ці ёсць вам яшчэ што сказаць пра гэты чэмпіянат Еўропы 2024? Галоўнае, здаецца, мы ўжо як бы кожны сказалі, што мне спадабалася, вам не. Не ведаю, давайте, можа, яшчэ вылучым там, не ведаю, топ-каманду, якая адкрыццё для вас, і топ-правальную каманду для кожнага з нас. Магу пачаць я, што для мяне, канешне, Гішпанія стала адкрыццём, я яе блізка не ставіў у фаварыты, не разглядаў. Калі паслухаць наш першы падкаст пра еўра, там я памятаю, што я не ставіў іх таксама блізка, але тое, што яны перамаглі, для мяне стала нечаканасцю, і тое, як яны гэта зрабілі. То бок, я памятаю, я пасля першага тура таксама казаў, што вау, пасля гульні з Харватіяй мне вельмі спадабалось проста і сам футбол, з якой упэўненасцю гэта было зроблена, нават з нейкай лёгкасцю, з там 16гадовым Ямалем, маладыя хлопцы, і просто топавы футбол. А наконт правальнай зборнай, нават не ведаю, напэўна, назову Францыю, бо галоўны фаварыт, просто адзін забіты гол з гульні, правальны просто еўра для Мбапэ, ад яго чакалі там шмат, і там ён быў не ледзь адным з галоўных фаварытаў на там залаты мяч, але ўжо, я думаю, дакладна не. І таму, да, вось Францыя галоўны правал, а Гішпанія галоўнае адкрыццё для мяне. Вось такія. Для мяне, так, безумоўна, каб не паўтарацца ўжо пра Гішпанію, што так, як найгалоўнейшае адкрыццё і ўвогуле нечаканае. Я б, можа, вылучыў Швайцарыю трохі нечакана, але сыходзячы з таго, што мы, падаецца, з вамі, калі там на самым першым яшчэ перад еўрападкасце размаўлялі, што мы іх ледзьве не на апошняе месца ў групе ставілі, і што нічога ім не свеціць, і ўжо такая заскарузлая зборная, і трэнер незразумела там чым займаецца. А яны даволі так, то бок такая збітая каманда, такая паказала добры футбол, і ангельцаў як і на італійцаў грохнулі проста так, можна таксама сказаць, што ў адну браму вельмі ўпэўнена, вельмі так самавіта гэта зрабілі, з ангельцамі мелі шансы, таму Швайцарія для мяне няхай будзе адкрыццём. Вось правал, тыя ж французы, так, безумоўна, што столькі чакалі такія гульцы на пазіцыі, там колькі на лаве запасных, і так згуляць, напэўна, так, уже нейкая зборная дасягнула свайго, так, уже пачалася стагнацыя з Дэшамам, напэўна, трэба таксама там змяняцца, абнаўляцца. І безумоўна, Бельгія, расчараванне, так, як бы ўжо у фаварытах яны не хадзілі, як гэта было раней, але, тым не менш, ўсё ж такі пая там гульцоў якасных, і можа, і Тэдэска як трэнер не надта ім пасуе, і плюс такое, як нерэалізацыя гэтыя шалёныя момантаў там у Лукаку, і што як не маглі забіць, і такое даволі не надта засталося адчуванне пасля Бельгіі. Няхай будзе так. Я думаю, што я таксама далучуся пра Францыю, бо другая такая каманда гэта толькі Бельгія, а ад Бельгіі усе чакалі менш, таму, безумоўна, найбольшым расчараваннем была Францыя. А калі каманда, ад которой былі, напэўна, добрыя ўражанні, гэта хочацца таксама прыгадаць зноў усім пра Грузію,
Цікава было б паглядзець, што было б, калі б яны не трапілі на іспанцаў, а на кагосьці іншага. Цікава было б паглядзець на Грузію, которая ўсё ж такі заняла б, напрыклад, другое месца ў групе. І тады яны з кім Турцыя гуляла ў першым раўндзе, ці вы там не памятаеце, я ўжо забыўся. Турция с австрийцами гуляла в 1-1. Не, ну з Аўстрыяй. Не, з аўстрыйцамі это Не, было так было пазней, цяжка, так. напэўна. Аўстрыйцы, так. Так. С австрийцами, ну. Так, Там же ж это, типа, сенсация была. так. Ну так. Ну, я не ведаю, Грузія, напэўна, Італію магла выбіць толькі. Не, Італію, я думаю, што, напэўна, перамагла б. Такую Італію, нават, я думаю, што там Ну, шанс... Італію, Бельгію, напэўна, да, маглі б. Так, Румынію. Так, то бок былі каманды, которые Грузія магла б перамагчы. На жаль, вось у них трапілі яны на іспанцаў. Ну і пасля гэтага турніру вось будзе цікава паглядзець на Грузію ў наступных турнірах. Ці гэта была проста супер матывацыя перад еўра, ці яны ўсё ж такі пакажуць у наступных турнірах, што гэта ўсё не шанцаванне, гэта ўсё так павінна быць, яны гуляюць у такі добры футбол. Ну, такое адчуванне, што ў іх зараз добрае пакаленне. Не, напэўна, так. Мамардашвілі стаў так. лепшым брамнікам турніраў. У іх, напэўна, добрыя гульцы, але вядома, што гледзячы на Англію, мы ведаем, што гэтага мала. Ну да, не заўсёды. Гэта не заўсёды галоўны фактар. Ну, на чэмпіянат света яны не адбяруць. Ну, так, там будзе... Хаця, ніколі не кажы ніколі, але тое, што будзе цяжка і амаль нерэальна, гэта, на жаль, праўда. Таму так, хочацца, каб мы не забываліся пра Грузію пасля гэтага турніру. Мы, напэўна, зараз скажам, што мы развітаемся і не ведаем наколькі, да? Бо падстаў сустрэцца не будзе бліжэйшым часам. Ну, паглядзім, бо так-то сезон ужо хутка пачынаецца. Ну, не ведаю, там будзем абмяркоўваць Лігу чэмпіёнаў. Ну, карацей, падумаем, паглядзім. Так, падумаем, паглядзім, бо ўсё ж такі будуць... Ну, так, ці пра трансферы размаўляць. Сезон таксама, як я кажу, пачынаецца праз месяц. Так, праз месяц. Так. Суперкубкі там яшчэ раней уже. Так. Нам нават адпачыць не паспех. Мы ўжо... Калі не памыляюся, Манчестер Юнайтед першы матч згулялі свой, не? І яны прагулялі... Як жа ж гэты клуб называецца? Хіба шведскі Росенберг ці штосьці такое? Дзесьці я мемы бачыў, я не ведаю, ці гэта праўда. Ну, калі гэта Росенберг, то это нарвежскі клуб. А, нарвежскі, добра. Там чорнае лога, так? Ну да, нарвежскі. Так, таму я думаю, што, вядома, навіны будуць. Канешне, мы не будзем пакуль што нагрываць падкасты па пару разоў на тыдзень, як мы гэта рабілі падчас еўра. Але паглядзім, падумаем, пра што мы можам паразмаўляць. Ну і будзем, як заўсёды, пісаць у тэлеграме пра ўсё гэта даведаецеся. А пакуль што так, пакуль што мы развітваемся на нейкі час, ну і будзем ужо проста вяртацца з трансферамі, з новым сезонам. Усё, як заўсёды, змяняецца, усё пачынаецца ад нуля, як заўсёды. Ну і магу толькі вам падзякаваць за тое, што слухаеце, а мы будзем для вас старацца далей. З вами быў я, Мікіта, з вами быў Уладзь, з вами быў Паўлюк. Дзякуй вам усім. Так, і пакуль. Дзякуй, пакуль усім.